Ташуев готовы тренировать сборную Беларуси. Гульню с Данией не хочется называть боязливой. Занадто жорстка, скажу больш мякка. Гэта быў недасканалы футбол. Так у футбол гуляць нельга. Гульня з Шатландыяй была крыху больш глядзельнай, але 2 забітыя і 15 прапушчаныя кажуць самі за сябе. Не скажу, што каманда слабая. Латэралі добрыя хлопцы. Пячэнін і Пігас. У мяне Эбонг добра прагрэсаваў. Зараз ён сябе да канца не рэалізуе. Футбалістам трэба даць больш свабоды. Магчыма, Карлас Алос да канца не разумее сутнасць гульні ў футбол. Чутак заўсёды шмат. Магу сказаць адно. Афіцыйных размоваў у мяне не было. Мне было б цікава паспрабаваць сябе ў ролі настаўніка беларускай каманды. У мяне ёсць думкі па рэалізацыі гульні зборнай. Калі будзе размова, то я зацікаўлюся дакладна.